Усім прывітанне, з вами Звінцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І сёння маім суразмоўцам будзе журналіст, муж асуджанай журналісткі Белсата Кацярыны Андрэевай Ігор Ільяш. Добрый дзень, Ігор. Прывітанне. Не ведаю, наколькі вот так зараз вітацца добрый дзень, потому что пасля ўчорашняга прысуду дзень добрым назваць даволі складана. Хіба што так, але жыццё працягваецца і мы працягваем змагацца. А самае галоўнае, што Кацярына не згубіла упэўненасць сябе, не згубіла аптымізм, а гэта самае галоўнае. Всё працягваецца, нічога не скончана. Я ведаю, што не далі, як учора, адразу пасля прысуду у цябе атрымалася сустрэцца з Кацярынай. Ввогуле, раскажы, калі там асабістае можаш пакінуць, конечно, пры сабе, але пра што гаварылі і які яе настрой? У яе вельмі добры настрой, як гэта можа паказацца неяк парадаксальна, але сапраўды так, у яе вельмі добры пазітыўны настрой. А што дае і падставы для пазітыву і сілы для пазітыву? Ёй дае сілы для пазітыву упэўненасць тым, што яна ўсё робіць правільна, што праўда на яе баку. І праўда на яе баку не толькі ў гэтай канкрэтнай крымінальнай справе, гэта зразумела, гэта натуральна, а праўда ў тым, яе у выбары таго жыццёвага шляху, які яна зрабіла, і вось у тых прынцыпах, які яна адстойвае. Бо натуральна, так, гэта незаконны пераслед, але гэта незаконны пераслед, ўсё ж быў не выпадковым. Яна там не ішла ў краму, яе выпадкова арыштавалі і прысудзілі 2 гады. Не, яна свядома разумела, што за журналісцкую прафесію, за журналісцкую дзейнасць у Беларусі яна можа трапіць пад крымінальны пераслед. Яна рыхтавалася да гэтага псіхалагічна і то бок гэта быў свядомая рызыка, свядомы выбар, што яна рызыкуе сваёй свабодай, можа быць там здароўем, каб адстойваць свае прынцыпы. І вось гэтую упэўненасць у сваіх прынцыпах, у гэтым выбары, вось што дае ёй гэтыя сілы. Пра што гаварылі? Ведаеце, так каротка і не распавесці. Я калі мы не бачыліся 3 месяцы, больш за 3 месяцы, і я, конечно, за гэты час шмат пракручваю ў галаве, як гэта будзе выглядаць першая сустрэча пасля такой разлукі, пасля яе арышты. І мне чамусьці заўсёды гэта здавалася, што гэта будзе выглядаць як у кнізе Салжаніцына ў Круце першым. Там галоўны герой сустракаецца, ідзе на спатканне з жонкай, ён сядзіць в турме, і вось гэтае спатканне, вельмі моцны эпізод сам па сябе у кнізе, і ён так напісаны вельмі і вельмі драматычна і трагічна. І шчыра кажучы, я думаю, што вось нешта падобнае будзе і ў нас. Такі драматычнае, трагічнае спатканне. Насамрэч, рэальнасць не адпавядала гэтым меркаваннем, бо насамрэч мы большую частку гэтага спаткання смяяліся і жартавалі. Вось не было нейкай нелоўкасці, што вось ты не бачыў каханага чалавека даўно і нават не ведаеш, з чаго пачаць размаўляць. Не, быццам бы мы там не бачыліся гадзіну і працягнулі нейкую размову, якую вялі да гэтага. Але что спыталася, ведаеш, ты так рассказываешь, что у мяне такое адчуванне, что першае, что у цябе спыталася жонка, гэта что ты там ясі без мяне? Не так банальна, канешне, але насамрэч гэта просто абмеркаванне нейкіх там фактычна там нейкіх бытавых пытанняў таго, як мы адчуваем сябе, якое нас там асяроддзе, з кім размаўляем. То бок нейкія рэчы, мы не абмяркоўвалі там, ведаеце, пытанне таго, там
экзистенциального выбору нашего нет. Ничего такого мудрого, философского и трагичного, драматичного не было. Это питание, ось, чему мы зрабілі такі выбор, чаму яна знаходзіцца пад вартай, што нас далей чакае, гэта не абмяркоўвалася, бо гэта для нас настолькі відавочна і зразумела, што мы гэта нават не прагаворвалі. Для нас відавочна і зразумела, і гэта дае якраз нам сілы змагацца далей, што мы все гэта перажывем, правда, сапраўды на нашым баку, і мы раней ці пазней все роўна будзем разам і будзем шчаслівымі. Вось гэтая перакананасць, яна ёсць, і таму няма нават сэнсу гэта абмяркоўваць, ну, так, літаральна прагаворваць услых. Вось. Атрымліваецца, што вот у яе такога, ну, я не ведаю, шока ці пессімізма ці нейкага упадку настрояў з-за таго, што 2 гады колонія, не где-то вот что-то, вот я поеду ў камандзіроўку там ці по размеркаванню і 2 гады не убачымся, а колонія. Вот от этого не было? Не, ніякага шоку не было. Ну і трэба разумець, што мы насамрэч, для нас гэта не стала нечаканасцю, мы не мелі ілюзію, мы зразумелі, што будзе менавіта такі прысуд, калі прокурорка агучыла гэтае патрабаванне 2 гады, яна зрабіла нават акцэнт, што менавіта пазбаўленне волі яна патрабуе, бо ну, сам артыкул прадугледжвае даволі шырокі спектр пакарання, ад простага штрафа да пазбаўлення волі ў калоніі. І вось калі яна гэта заявіла, мы тады вось сядзелі на гэтым паседжанні і глядзелі адзін на аднаго, і в прынцыпе я разумеў па ёй, і я сам у сваёй галаве усведамляў цудоўна, што гэта будзе менавіта 2 гады. І мы таксама падышлі да агучвання гэтага вырака учорашняга, ну, псіхалагічна падрыхтаваліся насамрэч. Мы разумелі, што гэта будзе. Чаму мы разумелі? Ну, таму што такая практыка, мы ведалі гэту практыку па палітычных справах у апошнія месяцы, колькі патрабуе прокурор, столькі і дае суд. Ну, вось такая зараз тэндэнцыя ёсць. Таму мы не мелі абсалютна ніякіх ілюзіяў. Перад тым, как суддзя зайшла ў залю і пачала агучваць гэты вырак, Катя мне перадала праз адваката, што яна, ёй гэтыя 2 гады не страшныя, яна не баіцца гэтага, яна якраз чытае гэтую, па іроніі лёсу, кнігу Солженіцына ў круце першым, яна кажа, што ну, ось людзі за свае перакананні у сталінскія часы там па 10-25 гадоў лагераў атрымлівалі і сядзелі і выходзілі і не адмаўляліся ад сваіх прынцыпаў, а тут і нейкія 2 гады я гэта перажыву, ўсё роўна мы будзем разам і будзем шчаслівы. Так, то бок гэта была абсалютна для нас зразумелая рэч, што менавіта так і будзе. Таму шока дакладна не было. Натуральна, я думаю, што калі яе арыштавалі, ні я, ні яна не думалі, што гэтым скончыцца. Всё ж на кожным этапе у нас былі нейкія спадзевы. Спачатку, калі яе затрымалі, не было ўпэўненасці, што яе будуць наогул раскручваць гэтую крымінальную справу. Ну, там мы ведаем выпадкі ў пачатку лістапада, калі журналістаў таксама завялі шэраг крымінальных спраў на журналістаў, якія працавалі на акцыях на маршы 1 лістапада, але ну, яны далей не пайшлі гэтыя справы, то бок ну, яны засталіся у статусе падазраваных, іх не бралі пад варту. Тады тут таксама, калі толькі арыштавалі на плошчы Перамену, была такая думка, ну, можа, гэтым і абмяжуецца, як і раней было. Але, ну, натуральна, з кожным разам, з кожным такім праваротам гэтай карнай сістэмы мы разумелі, што вось верагоднасць такога вырака, яна падвышаецца. Ну, і калі прокурорка гэта агучыла, для нас ужо не было ніякіх сумневаў. Вось ты нагадаў гэтыя сітуацыі, калі на іншых журналістаў справы распачыналі, там затрыманні, ўсё пагрозы, перасцярогі, адпускалі, а іх не. Вот у цябе ёсць тлумачэнне, чаму вот менавіта іх не? Так, конечно, ёсць тлумачэнне. Па-першае, сам, ну, вось тады адпускалі журналістаў, якія проста працавалі на акцыі пратэста. А Кацярына менавіта вела стрым з Дар'яй, і гэта быў адзіны паспяховы стрым, ну, паспяховы ў тым сэнсе, што яго атрымалася правесці ад пачатку акцыі да самого канца. Ну, вось, мне здаецца, з ліпеня 2020 года не было такіх выпадкаў, бо заўсёды або журналісту забіралі, або глушылі інтэрнэт мабільны, і не было магчымасці ніяк працаваць, весці стрым.
Але гэта была унікальная сітуацыя, калі сама акцыя была стацыянарная і калі была магчымасць подключыцца да стацыянарнага інтэрнета, да Wi-Fi. І атрымалася паказаць все гэта супрацьстаянне ад пачатку і да канца. А гэта был адчувальны вельмі момант для улады, сам факт стрымаў і сам факт таго, што стрым вёўся менавіта з плошчы пераменаў, з акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Вот мы і па справе Кацярыны Барысевіч бачым, наколькі гэта адчувальны і балючая кропка для ўлады. Яна стараецца зачышчаць ўсё, што звязанае з лёсам Рамана Бандарэнкі. Ну і другі момант, у Кацярыны, безумоўна, быў такі кепскі ў вачах спецслужбаў бэкграунд. То бок яна даўно спецыялізавалася на стрымах, яна вельмі яркі журналіст, які шмат і шмат рабіў стрымаў самых небяспечных момантаў, акцыяў, пратэсту. Ну і акрамя уласна стрымаў яна рабіла журналісцкія расследаванні, яна тую ж кнігу «Беларускі Донбас», якую мы выпусцілі таксама суаўтара яна. Таму вось такі бэкграунд і тое, што вось гэта быў рэальна самы адзіны паспяховы стрым з лета 2020 года, і тое, што стрым гэта быў з акцыі прысвечаны Раману Бандарэнку, гэта ўсё склалася вось у такую сітуацыю, калі яны проста вырашылі зрабіць з гэтай справы акцыю застрашэння. Фактычна гэта акт дзяржаўнага тэрору. Дарэчы, у гэтым сэнсе пагаджаецца з табой наш глядач Сергей С. Ён піша, што ламаюць не столькі дзяўчат, колькі ўсіх вакол усведамленнем абсалютнай беспакаранасці. Але вот ўсё ж такі мяне, я не ведаю, я сёння рыхтаваўся да нашай размовы і ў чарговы раз злавіў сябе на такім здзіўленні. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, Катя Барысевіч, вот чамусьці вот дзяўчаты. Я разумею, можа быць, это неяк звязана тое, што у прынцыпе такім, я не ведаю, такімі каменьчыкамі, якія выклікалі ўсю гэтую лавіну грамадскага ўздыму, былі жанчыны. Этот помста у іх асобах жаночай частцы Беларусі. Ну, я не думаю, что такая складаная думка была ва ўладах, у спецслужбаў. Справа ў тым, што, натуральна, разумныя людзі мусілі б зразумець, што караць журналістаў непасрэдна за іх прафесійную дзейнасць і больш за тое караць журналістак, дзяўчат, якія, просто відавочна, які будзе рэзананс ад гэтых справаў. Конечно, разумныя людзі б ніколі не пайшлі на гэта. Але мы маем справу з тым, што у нас ва ўладзе і у кіраўніцтве спецслужбаў людзі неразумныя, людзі ірацыянальныя. Яны нават, я думаю, просто не разумеюць. Калі распачыналі справу, прынамсі, я ўпэўнены, калі распачыналі справу Кацярыны і Дар'і, яны нават не разумелі, які будзе рэзананс, які будзе розгалас. Каця распавядала ў адным з лістоў, што ёй следчы на адным з першых допытаў казаў, што вашу справу ніхто не будзе асвятляць, у вас звычайная крыміналка. Гэта, я думаю, што ён шчыра сказаў, он так меркаваў, бо гэтыя людзі не разумеюць, як працуе інфармацыйная прастора, не разумеюць, што такое журналісцкая салідарнасць. Таксама не факт. Можа, ён такім чынам хацеў неяк маральна забіць Кацярыну. Не, безумоўна, гэта было таксама, але я думаю, што і фактар неразумення сітуацыі ўсіх абставінаў, ён прысутнічае, ён вельмі моцны. З іншага боку, ўсё ж такі такім структурам трэба рыхтавацца і вывучаць, як кажуць, псіхалагічны профіль чалавека. Ведаючы Кацярыну, думаць, што ты яе такімі словамі псіхалагічна, маральна прыб'еш, гэта было как бы па-дзіцячы. Я з Кацярынай быў на Донбасе, ездзілі ў прэс-тур туды. І ведаеш, што для яе было самым вялікім расчараваннем падчас гэтага прэс-тура то, што нас не пусцілі на перадавую, у зону ваенных дзеянняў. І яна, як так? Там кулі свісцяць.
все одно нам СБУ не дазволіла. Вот і такого человека запалохаць таким, ну вот как-то дзіўна. Так, я пра гэта і кажу, што людзі, якія распачыналі гэтую рэзанансную справу, яны проста не разумелі, не супраць каго яны распачынаюць, не разумелі, што гэта за людзі, што іх немагчыма такім чынам зламаць, больше не разумелі, якія будуць наступствы гэтай справы. Мы маем сітуацыю, калі сапраўды гэта не вельмі разумныя людзі нам супрацьстаяць. Мне прыгадваюцца словы Варлама Шаламова, які казаў, што Сталін меў поспех, таму што ён караў невінаватых людзей, а любая арганізацыя, хоць і маленькая, але арганізацыя, яна б зламала гэтую сістэму вельмі хутка, бо насамрэч яна не была моцнай сама па сябе. І я пра гэтую цытату Шаламова узгадаў, калі у сувязі з абставінамі ператрусу у нашай кватэры, як высветлілася на суде, для меня гэта сапраўды неспадзяванка, што ператрус быў арышт маёмасці не толькі тады, калі прыходзілі за мной і у маёй прысутнасці там канфіскоўвалі тэхніку, але і калі мяне не было ў кватэры, да таго не было ў кватэры, не было гаспадара кватэры, у якого мы арандавалі гэтую кватэру, то бок яны прыходзілі, праводзілі цалкам ператрус. Вось, атрымліваецца, двойчы заходзілі ў кватэру, але ніводнага разу яны не знайшлі і адзін з кампутараў, які просто стаяў у пакоі на адным з самых бачных месцаў. Я не разумею, як гэтыя шэрлакі праводзілі так ператрус. Яны забралі нейкія паперкі, нейкія сшыткі, блакноты, дзе не было нічога наогул, а яны не пабачылі сярод пакоя кампутар. Я не разумею. Вось гэта цудоўная ілюстрацыя узроўня іх прафесіяналізму і ўзроўня іх інтэлектуальнага. Ну, ведаеш, зато яны з другога ці з трэцяга разу лёгка могуць знайсці за канапай 900 тысяч долараў. Так што яшчэ радуйся, што не забралі. Да. Скажы мне, ты прыгадаў вот гэтую гісторыю, калі Кацярыне, яе папярэджвалі, што ніхто не будзе цікавіцца яе справай, а я вот, можа быць, пра працяг гэтага. А ці былі нейкія, назовём это, прапановы табе ці Кацярыне, што калі вы скажаце там такое-то, зробіце такое-то, там, ці падпішыце там нешта, то гэтая справа там да суда не дойдзе, ці там тады атрымаеце па мінімуму, ці яшчэ што-нибудь, як яны любяць такімі абяцанкамі кідацца. Не, такога не было ні Кацярыне, ні мне. Мне, праўда, перадавалі так праз людзей думку, што вось яшчэ ў студзені было, мне перадавалі такой дасведчаныя людзі, інфармаваныя, што вось Кацярыне сапраўды будзе рэальны тэрмін і супраць цябе будзе крымінальная справа неўзабаве. Вось, наколькі і лепш, маўляў, або сціхнуць цябе, або з'ехаць з краіны даволі хутка. І шчыра кажучы, я не ведаю, можа гэта была ці была гэта накіраваная перадача інфармацыі ад спецслужбаў мне, каб мне навесці на нейкае рашэнне, але ці гэта проста інфармаваны чалавек нешта такое чуў, не ведаю, але наўпрост такіх прапановаў ні мне, ні Каці нічога не было. Вядома ўжо, што Кацярына будзе адбываць тэрмін у калоніі жаночай пад Гомелем. Далёка няма такога, што тут у Мінску там ўсё ж такі пры магчымасці можна, а тут да Гомель там асабліва не накатаешся. Вот такія планы. Не, гэта ж пытанне не адлегласці. Не, тут, конечно, калі трэба, гэта заўсёды будзем прыязджаць, пытанняў няма. Мне, вы ведаеце, вельмі дапамагалі валантэры, калі яна сядзела ў Жодзіна, мне заўсёды адвозілі, прычым адвозілі нават на персанальна. Ведаеце, вельмі часта там валантэры збіраюць людзей, якія везуць перадачкі, напрыклад, сваякам у ізалятары, у СІЗА, а мне просто персанальна казалі з павагі да Кацярыны, вось такого з павагі да, в прынцыпе, журналістаў, вось мы персанальна вас вазілі. І меня сапраўды персанальна вазілі нават там 31
1 снежня под Новы год меня людзі вазілі ў Жодзіна, чакалі, пакуль я там гадзінамі стаяў у чарзе і вярталі. Я думаю, што ў гэтым сэнсе таксама не будзе ніякіх праблем, нам будуць дапамагаць, калі будзе патрэбна, а сам я, столькі, сколькі трэба будзе даехаць да Каці, які патрэбны будзе маршрут адолець, то такі будзем адолеваць. Ты пісаў, калі Кацярына знаходзілася ў ШІЗА, што былі пэўныя праблемы со здароўем з-за таго, што там вот такія там пыль у камеры, гэта ўсё астатняе. Я разумею, што зараз баявы настрой, стрыжань не зломлены ўнутры, але вось гэты момант цяжкасці фізічнага за здароўя, як ён улічваецца, не улічваецца, былі нейкія размовы, як з гэтым? Вось якраз мы учора размаўлялі, натуральна, я пытаўся наконт гэтага. Яна казала, што пасля гэтых некалькіх прыступаў алергічных у снежні, яе все стабілізавалася, то бок, як яна кажа, адаптаваўся арганізм да такіх умоваў. Вось, і ў ёй зараз ніякіх праблемаў няма, і дзякуй Бог, я спадзяюся, што так і будзе надалей. Тут можа пытанне да цябе як да журналіста. Вось гэтая сітуацыя, калі на суд да Кацярыны адной і сёння другой не пусцілі нікога спачатку не акрэдытавалі, нікога з незалежных журналістаў. Сёння у Кацярыны Барысевіч ввогуле судовы разгляд зрабілі закрытым. Гэта што, спрацуе яно? Такая тактыка і спроба, я не ведаю, можа, абмежаваць доступ да інфармацыі. Зноў жа не, бо, як я кажу, гэтыя людзі не разумеюць, як працуе інфармацыйная прастора, не разумеюць, што такое журналісцкая салідарнасць і гэтак далей, і гэтак далей. Яны думаюць, што ўсё, просто давайте зробім савецкія часы закрыты суд над дысідэнтамі, і ўсё, мы тады ўвесь свет будзе ўпэўнены, што яны сапраўды бандыты, злачынцы і гэтак далей. Не працуе гэта так, не працуе гэта тым больш у 21 стагоддзі. І вось, канешне, гэта дае веру тое, што мы ў выніку пераможам і гэтую карную сістэму рэпрэсіўную мы пераможам, бо яна вельмі, як я кажу, неразумны, іх інтэлектуальны прафесійны ўзровень вельмі нізкі. Дарэчы, учора такую цікавую думку прачытаў. Здаецца, у Ганны Севярынец, калі не памыляюся, якая сказала: «Людцы, што вы пасля прысуду, абвяшчэння прысуду паднялі гвалт, як там у фільме у тым, шэф, всё прапала». Что, 2 гады, вы што, думаеце, што гэта ўсё працягнецца 2 гады, а яны там будуць увесь гэты час сядзець? Ёсць спадзяванні, што ўсё гэта скончыцца значна раней. У Кацярыны, я маю на ўвазе. Так, у Кацярыны ёсць, і ў мяне ёсць. Я таксама чытаў гэты допіс Ганны Севярынец, цалкам згодны з ёй. Па-перша, я упэўнены, што просто рэжым Лукашэнкі столькі не прытрымаецца 2 гады. Надта шмат для іх. Па-другое, відавочна, што ўзровень рэзананса міжнароднага розгаласа ад гэтай справы ён настолькі вялікі, што раней ці пазней пытанне аб палітычным рашэнні вызвалення Кацярыны і Дар'і, яно паўстане. Натуральна, калі гаворка ідзе пра такіх палітвязняў, як Бабарыка, Калеснікава, Ціханаўскі, тут будзе рэжым да апошняга трымацца, бо для Лукашэнка гэта асабістыя апаненты, якія выйдуць на свабоду, яны могуць узначаліць пратэст асабіста. І гэта сур'ёзна для яго выклік. Але Каця і Даша, яны не палітыкі. І я проста упэўнены, што аднойчы праз пэўны час ён зразумее, Лукашенко, што яны плацяць надта высокі кошт за справу супраць журналістаў. Гэта проста немэтазгодна. Надта высокія страты яны нясуць у гэтым сэнсе. І, уласна кажучы, так, мы абодва упэўнены, што гэта не будзе 2 гады. І ведаеце, мне адразу пасля прысуду пачалі з усіх бакоў пісаць, тэлефанаваць са спачуваннямі. Я адразу сказаў,
шаноўнае гаспадарства, не трэба мне спачувайце вось гэтым суддзям і прокурорам, ім вось гэтым жыць, ім прыйдзецца за гэта адказваць злачынства, а мы ўсё роўна пераможам, мы іх перажывем і будзем мы пераможам, в прынцыпе. Чаму тут спачуваць? Спачуваць это якраз трэба вось гэтым людзям, якія удзельнічалі ў гэтым злачынстве супраць правасуддзя. Дарэчы, вось правильное пытанне задае Александр. Я крыху по-іншаму хацеў задаць сваё пытанне, але можа быць сапраўды пачну са свайго, потым с Александр пытанне задае. Вот звярнулі ўсе ўвагу на тое, што і прокурор, і абвінаваўца, і суддзя маладыя людзі. Вот для цябе гэта што? І вот Катя была здзіўленая, што вот такія, ну фактычна, як там, аднагодкі яе. Ну, а нават маладзейшыя, так. Ну, мы з Кацяй асабіста гэта не абмяркоўвалі, але так, я звярну, конечно, увагу, што суддзя, прокурор і следчыя, яны ж таксама маладыя, аднаму 23, другому 30 гадоў. То бок, ну, на маю думку, яны просто не разумеюць, а што яны уляпаліся. Яны не разумеюць, што фактычна іх падставілі гэтай справы, што гэта нават не просто палітычная справа, это палітычная справа такіх маштабаў, пасля чаго ў іх просто няма варыянтаў у будучыні. Гэта крыж на іх кар'еры ў будучыні, бо я не ведаю, на што яны спадзяюцца. Ну, дзяўчынка, прокурорша, ну, 22 гады. Нават калі Лукашенко пратрымаецца да канца сваіх дзён ва ўладзе, ну, ён жа не пражыве, ну, окей, он будзе еще 20 гадоў, ей праз 20 гадоў будет 42. Нават Канапацкая дае ему 5, максимум 10. Не, ўсё, калі Канапацкая, гэта так, дакладна. То бок рэжым рухне, і што будзе з імі? Яны будуць яшчэ вельмі маладымі людзьмі, і натуральна пасля таго, як яны запачкаліся ў гэтай безумнай рэзананснай справе, ну ўсё, гэта будзе дакладна крымінальны пераслед, гэта будзе дакладна крыж на іх кар'еры і будучыні. Просто у мяне ўражанне, што гэтых людзей, якія не разумеюць, што адбываецца, іх просто хацелі вось кіраўніцтва, так бы мовіць, павязаць кроўю, каб яны да апошняга ўжо абаранілі гэты рэжым, бо самі б разумелі, што пасля гэтага рэжыму іх няма будучыні зусім. І я цалкам дапускаю, што менавіта таму вось такіх маладых на палітычныя працэсы цяпер і ставяць. Тут я перадам тады пытанне ад Александра. Як вы лічыце, ці патрэбна як мага больш шырака расказваць аб антыгероях гэтых працэсаў, прокурорах і суддзях? Так. Каб, ну, карацей кажучы, каб краіна ведала, хто яны і чым жывуць. Да, безумоўна, я ўпэўнены, што трэба гэта рабіць, бо якраз яны вельмі, я думаю, разлічваюць на ананімнасць. Яны разлічваюць на тое, што, ну, вось яны выкануць гэты злачынны загад, але ж ніхто не будзе асабліва гэта памятаць, чуць пра гэта. Ну, все, там, падпісалі паперку, пасадзілі чалавека, все, забылі. Вось я хачу, каб ніхто не забыў, каб гэтыя імёны ведалі, і каб яны бачылі вось гэта то, як спрымаюць іх злачынства людзі. Я падкрэслюю, ніякіх там заклікаў у мяне няма, ўсё ў межах правового поля. Просто каб людзі, каб гэтыя людзі, якія ўдзельнічалі ў гэтых злачынствах, ведалі стаўленне грамадства да іх. І гэта вельмі важна з таго пункту гледжання, таксама, што, ну, яны ж там ствараюць свой віртуальны свет, яны, ну, на 100% упэўнены, што яны там не чытаюць незалежнай, недзяржаўнай прэсы, яны абмяжоўваюць любую інфармацыю, там, маюць стасункі толькі з калегамі, там, аднадумцамі. Яны, думаю, там, калі глядзяць нейкія СМІ, то гэта, імаверна, азаронак і мукавозчык. І яны ўпэўнены, што так, у іх там 90%, і астатнія ўсе злачынствы, баевікі. Вось трэба пераканаць іх у тым, што яны-то не ў большасці, што іх невялікая купка людзей, якія гвалтоўнымі метадамі захапілі ўладу і зараз робяць злачынства за злачынствамі. Ведаеш, не так даўно у мяне была размова з дэлегаткай усебеларускага народнага сходу Вольгай Цісаковай.
выдатная дзяўчына, разумее ўсю сітуацыю, таксама была на ўсіх гэтых маршах, акцыях. Вот это яна хадзіла з плакатам «Дэпутаты з народам». Але я не пра гэта, а пра тое, што я ў яе спытаўся. Вось ты размаўляла там з гэтымі дэлегатамі, з людзьмі. Яны разумеюць, што ў нас зараз дэфолт права ў краіне, што законнасць не выконваецца. Яна кажа, а яны перакананыя ўсе, што ўсё па законе, што гэта мы не разумеем вот, нормы закона, што нам падаецца, што вот яны павінны працаваць так, а яны-то вот так вот і павінны працаваць, якіх і ўжываюць. Усё па законе. Я да таго, што і тыя ж маладыя пракуроршы, суддзі таксама могуць потым сказаць, так все ж по законе, вот же закон, вот мы по законе, мы ж нічога не парушылі. Не, я думаю, што якраз, па-першае, я думаю, яны пад законам разумеюць не права, як у цывілізаваным свеце разумеюць, а яны разумеюць загад кіраўніцтву. Для іх закон – гэта загад кіраўніцтва, і гэта вельмі важны момант. А вось тыя непасрэдна, хто ўдзельны, ну, дэлегаты – гэта адно, яны там якраз хочуць заплюшчыць вочы і не бачаць, што адбываецца. А тыя пракуроры, суддзі, яны маюць дачыненне непасрэдна да дэталяў справы, яны ўсё гэта бачаць, праходзяць праз іх, і яны, безумоўна, разумеюць, што гэта злачынства. На 100%. У іх няма ніякіх ілюзій. Іншая справа, што я думаю, што так, яны пераконваюць сябе, што гэта яны парушаюць закон, гэта можа быць і несправядліва так паступаць, і неправільна так паступаць. Але ось такая сітуацыя, і дзеля дзяржаўных інтарэсаў зараз трэба вось пакараць журналістаў. Так будзе карысць нейкая дзяржаве ад гэтага. Вось трэба так зрабіць. Гэта, конечно, яшчэ адно сведчанне таго правового дэфолта, тотальнай правовой сегрэгацыі, якую мы назіраем у Беларусі. Стрэлок 007 пытаецца, як вы думаеце, гэтых пракурораў і суддзяў трэба будзе судзіць пасля змены ўлады? Ігор ужо і казаў, што... 100%, конечно. Так, а ёсць, калі раптам будзе нейкая прапанова і скажуць там, Ігор, перевернем эту страницу, і там за гэта нешта. Ты згодны перагарнуць старонку? Не, я лічу, што гэтыя людзі, безумоўна, мусяць быць пакараныя адпаведна закону, адпаведна крымінальнаму кодексу. Ёсць цэлы раздзел у крымінальным кодексе злачынства супраць правасуддзя. Вось яны там напрацавалі сябе на некалькі артыкулаў ужо. Яны, безумоўна, гэтая сітуацыя ў краіне зараз такая, што мы прайсці без люстрацыі, без судового пераследу людзей, якія удзельнічалі ў рэпрэсіях, не можам. Гэта ўсё набыло такі маштаб, што забыць, перагарнуць гэтую старонку, як было сказана, гэта немагчыма, бо далей у нас не будзе будучыні. Гэта значыць, што мы фактычна заплюшчылі вочы на ўсе тыя злачынствы, якія адбыліся. А значыць, яны могуць паўтарыцца ў будучыні. Гэтага нельга рабіць. Пагаджуся, прыгадваючы асабліва словы таго ж самага Змітра Дашкевіча, які кажа пра тое, што ўсё, што адбываецца з намі зараз, гэта з-за таго, што мы ў свой час не разабраліся, не пакаяліся, як ён кажа, і з гэтым наступствамі камунізма. Не было ў нас дэкамунізацыі. Слушна, паўтараць памылкі пачатку 90-х не трэба. Якраз я думаю, што гэта нам прадэманстравала сітуацыя 90-х, што калі мы просто так заплюшчваем вочы на тое, што адбывалася раней, то гэта паўтарыцца вельмі хутка. І так і будзе. Яшчэ раз дапускаць гэтую памылку мы не маем права. Як ты правильно заўважыў, нягледзячы на ўсе намаганні судоў, улады і гэтак далей, справа набыла вялікі рэзананс. Фактычна ўсе сусветныя СМІ выйшлі з навіной пра прысуд дзяўчатам. Выступілі з адпаведнай заявай і прэзідэнт Польшчы, іншыя вядомыя палітыкі, журналісцкая сусветная супольнасць таксама. Але падтрымка гэта добра. Але вось гэтымі рэпрэсіямі, на твой погляд, я зараз да цябе, як да прадстаўніка журналісцкай супольнасці нашай краіны, як ты думаеш, атрымаецца
застрашыць, запалохаць журналістаў? Я упэўнены, што будзе абсалютна нулевы эфект. Нават, можа быць, наадварот, толькі надасць сілы разазліць журналістаў по-добраму, у тым сэнсе, што яны яшчэ больш намаганняў будуць укладаць сваю працу, яны яшчэ больш будуць больш працаваць, каб заставацца, каб у прафесіі, каб даказаць гэтай уладзе, што яны маюць права і абавязаныя чуць журналістаў. І я думаю, справа ў тым, што усе, хто мог спалохацца, яны ўжо спалохаліся насамрэч. Гэта ж сітуацыя са справай Каці, яна узнікла не на пустым месцы. Гэта паляванне на журналістаў, такое мэтанакіраванае, татальнае, распачалося з лета 2020 года. Ну, не кажучы пра такія перманентныя і пастаянныя фактычна рэпрэсіі цягам апошніх гадоў. Так, ну гэта былі такія ўсё ж кропкавыя, цяпер гэта была татальная зачыстка, і ну мы ж ведаем, што некаторыя нашы калегі з'язджалі за апошнія паўгады сапраўды пад рэальнай пагрозай, у тым ліку пераследа. Яны не палічылі магчымым такіх сітуацый заставацца. Але вось сапраўды, хто ўжо зрабіў гэты выбар застацца ў Беларусі, ён уже і застанецца. Ён цудоўна ўжо для прысуд Каці і Дашы не стаў нейкай неспадзяванкай у гэтым сэнсе там логікі развіцця рэпрэсію. Яны разумелі, што раней ці пазней гэта можа скончыцца. Вось. І тое, што яны не з'ехалі ўжо на гэты момант, а значыць, што не з'едуць ужо і наогул. Яны зрабілі свядомы выбар, каб заставацца ў краіне і выконваць свае прафесійныя абавязкі. Ну што ж, будзем і надалей выконваць свае прафесійныя абавязкі. Сергей вось кажа, ўсё ідзе да блакіроўкі, закрыцця Тутбай, онлайнера, Нівы, Еўрарадыё, як бачыце сваю працу пасля гэтага. Ну што ж, ужо і блакавалі, ужо і прыходзілі з ператрусамі ў шмат якія рэдакцыі. Як працавалі, так і будзем працаваць. Дзякуй вялікі. Ігор Ільяш, перадавай, калі ласка, Кацярыне наши вітанні і словы падтрымкі, калі наступны раз з ёю бачышся. Ну, а вы, калі хочаце перадаць таксама свае словы падтрымкі Кацярыне Андрэевай, Дар'і Чульцовай, пішыце ім. Не забывайцеся, ім будзе прыемна атрымаць вашыя лісты. Зміцер Лукашук, Ігор Ільяш, сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы.